У Прынёмане перекрыты канал незаконной миграции. У вынику совместной операции с Маргонской пограничной группой и службы аховы Дзяржмяжи при МУС Литвы на трассе в Ашмянском районе был затриман громадянин Беларуси. В автомобиле разом с ним находились два мужчины без документов, громадяне Индии. Выявлению и затриманию особ попередничала эффективная работа оперативных служб. На основе отриманной информации правоохоронцы вышли на след громадянина Беларуси, які імкнуся незаконна пераправіць з Расіі ў Літву індыйскіх мігрантаў. Транзітам на гэтым шляху была Грозінская вобласць. Як установіла следства, гэта не першая спроба беларуса незаконнай перапраўкі. У ліпені гэтага года ён нелегальна прывёз з Москвы на тэрыторыю Беларусі трох грамадзян Пакістана для далейшага пераезду ў краіны Еўрасаюза. Цяпер падазроны ўзяты пад варту. У цесным кантакце з праваахоўцамі Літвы выяўлены саўдзельнікі злачынных группы з літоўскага боку. По факте организации нелегальной пераправки замежных грамадзян группой особ по папярэдняй змове узбуджана криминальная справа.